Сёлета Наталья отправила своих детей у вёску на летний отпочинок. Яны ў яе руплівыя, дачка 5, а сын 4 клас скончылі. Вельмі паслухмяная, добра вучыцца. Як вам, не сумна ў нас без інтэрнэту? Трохі сумна, але нічога. Сёння пойдзем на возера, учора там былі. Дзеці прайшлі праз лес і выйшлі на поле. Зазірнулі ў далечынь, а там побач з дубам нечая постаць. Гэтую бабульку у цёмнай адзежы дзеці бачылі ў мінулы раз, калі хадзілі на возера. Дзяўчынка падышла да бабулькі, паглядзела ёй у вочы, а там слёзы. Бабуля, вам дрэнна? Не, унучачка, вельмі балюча ўспамінаць, таму і плачу. Што ўспамінаць? Вайну мінулую. Дай Бог, дзеткі, каб яна больш ніколі не паўтарылася. Вам трэба жыць у любові і спакою і не думаць пра вайну. Калі пачалася вайна, мне было 6 гадкоў. На гэтым поле жыла мая сястрычка Нюра у першай хаце ад лесу. Яна была добрая, мы былі аднагодкі, але вайна яе забрала. На няшчасце немцы падпалілі ўсю вёску, не пашкадавалі ні старых, ні жанчын, ні нават дзяцей. Так пра гэта страшна думаць і ўспамінаць. Раней на гэтым лузе стаяла вёсачка, стаялі хаты, а ў них жылі людзі. А цяпер нічога не засталася, ні вёскі, ні людзей. Калі б не гэта жудасная вайна, усё было б інакш. Бабуля, мы ніколі не забудзем пра іх, мы будзем памятаць. Яшчэ доўга сястра з братам блукалі па духмяным лузе. Яны зазіралі ў светлыя тварыкі палявых кветачак, і дзецям здавалася, што душы загінуўшых жывуць у гэтых кветках, глядзяць на ўсіх і шэпчуць: «Людзі, жывіце доўга, доўга пад мірным небам і будзьце шчаслівыя».